Сённяшняя размова будзе не вясёлай па інтанацыі, але ўсё-ткі святочнай і урачыстай. Мы, беларусы, адзначаем Дзень волі, адзначаем у непростыя часы. Сённяшняя размова будзе пра пісьменніка, для якога свята волі не пусты гук, які заўсёды казаў сваім чытачам непрыемную праўду, не хаваў галавы ад змрачнаватых, а часам змрочных прагнозаў, быў хутчэй песімістам, але прагнуў, каб яго песімізм быў абвергнуты самім жыццём, якое пайшло ў лепшы бок. Заўсёды дыскамфортны для чытача, у якога ёсць сумленне, а ў апошнія гады свайго жыцця і творчасці асабліва сканцэнтраваны на балючых прадчуваннях, на публіцыстычнасці, на жаданні біць ва ўсе званы трывогі. Прывітанне, сябры, з вами Андрэй Хаданович, і, як вы, мабыць, здагадаліся, сёння ў Дзень волі мы пагаворым пра Васіля Быкова. Пра позняга Васіля Быкова, пра знакамітага аўтара непростай ваеннай прозы, пра аўтара, які сваёй творчасцю жорстка, прынцыпова асудзіў сталінізм і яго злачынствы ў Беларусі, пра Быкова, які ў апошнія гады сваёй творчасці сканцэнтраваўся на небяспеках, якія сыходзяць для Беларусі як звонку, з боку агрэсіўнага ўсходняга суседа, так і з боку рэжыму, які беларусы самі легкадумна выбралі. Васіль Быкаў заваяваў, займеў заслужаную беларускую і міжнародную славу як аўтар грунтоўных палотнаў, аўтар ваенных аповесцяў, аповесцяў блізкіх да экзістэнцыялізму, аповесцяў, дзе чалавек пастаўлены ў сітуацыі гранічнага выбару, загнаны ў кут, на апошніх магчымасцях свайму супрацьдзеянню злу. Чалавек, які рэдка перамагае і выжывае фізічна, але часам можа перамагчы маральна, захаваўшы сваю чалавечнасць. Гэтыя аповесці неаддзельныя ад псіхалагізму і глыбокага ўнутранага аналізу героя і чалавека. Творчасць позняга Быкова істотна, заўважна мяняецца. Ён як бы павышае голас, ён як бы імкнецца дакрычацца, дагукацца да шырэйшага кола чытачоў. Таму непазбежная публіцыстычнасць, таму непазбежнае пэўнае спрашчэнне формы і улюбёным быкаўскім жанрам апошніх гадоў, апроч публіцыстыкі і апроч успамінаў, аўтабіяграфіі, робіцца выпрабаваны старажытнасцю, выпрабаваны біблейскай традыцыі жанр прытчы ці, зусім па-беларуску, прыпавесці. Быкаўская прыпавесць, як і ўвесь кантэкст яго позняй творчасці, некамфортны найперш уладзе. Таму не стамляюся паўтараць, што ў Беларусі было як бы два пісьменнікі Быкова. Хрэстаматыйна знакаміты і вывучаны ў школе, чыёй ваеннай творчасці ніхто не адмяняў, гэтыя томікі стаялі ў кнігарнях, і позні Быкаў, якога ўлада як бы ігнаравала, якога як бы сцёрлі з відавоку чытачоў. Позні Быкаў, які быў вымушаны пакінуць сваю радзіму, і як шмат хто з нас сённяшніх туляўся па Еўропе, праз Швецыю, у Фінляндыю, у Нямецчыну і у Чэхію, у Прагу, з якой вярнуўся на радзіму толькі каб памерці. Васіль Быкаў, чыёй трыбунай зрабілася незалежная прэса, незалежнае выданне, наша Ніва, якая ахвотна друкавала ягоныя прыпавесці, часопіс «Дзеяслоў», які друкаваў яго познюю творчасць, які пасмяротна вяртаў нам неапублікаванага пры жыцці позняга Быкава. А выніковая кніга
быкаўскіх прыпавесцяў «Пахаджанне» упершыню з'явілася ў бібліятэцы нашай Нівы ў 99-м годзе. 20 маленькіх сабраных разам тэкстаў. Потым было другое, ужо пасмяротнае выданне «Пахаджанаў» у незалежным выдавецтве Ігара Логвінава ў 2008 годзе. Потым быў першы том, магчыма, найбольш балючы, актуальны, сканцэнтраваны на надзённым у шматтомным выданні Васіля Быкава пад эгідай Незалежнага саюза беларускіх пісьменнікаў. Туды ўвайшлі «Пахаджанне», туды ўвайшлі іншыя познія быкаўскія апавяданні, ягоныя байкі жыцця, як ён вызначаў яшчэ адзін свой жанр. Паказальна, што быкаўскую трывогу пачулі нашы бліжэйшыя суседзі. Цягам некалькіх гадоў ва ўкраіне з'явілася два розныя пераклады і выданне «Пахаджанаў». Першае зрабіў Дмытро Шчэрбіна, а другое, як «Ходзільцы», пераклаў і выдаў Александр Ірванец. Мабыць, таму, што украінцам не трэба тлумачыць, што такое імперская пагроза, небяспека сваёй незалежнасці і якой цэной гэта часам даецца і як лёгка гэта згубіць. Пералічу некалькі вызначальных мастацкіх рыс гэтага жанру быкаўскай прыпавесці, як і прыпавесці наогул. Безумоўна, лаканізм. Усё лішняе з гэтага твора выкінутае, прыбранае. Чым прасцейшая структура, тым лягчэй чытачу разабрацца, што да чаго. Безумоўны дыдактычны, маралізатарскі заряд. Вобраз можа быць больш глыбокім, больш плоска-публіцыстычным, але чытач павінен аўтара пачуць і зразумець. Гэта твор дэманстратыўна адрасаваны не вузкаму колу інтэлектуалаў, а як мага шырэйшаму чытацкаму колу. Гэта, за рэдкімі выключэннямі, спецыфічная быкаўская змрачнаватасць, песімізм, антыутапізм амаль у кожнай апавяданай гісторыі. Гэта фірмовы часам для прыпавесці алегарызм. Мы заўсёды можам вылучыць той сэнсавы слой, які на паверхні, і іншасказ, які па магчымасці лёгка разгадваецца. У гэтым сэнсе прыпавесць часам вельмі блізкая да такога жанру, як байка. Мы бачым намаляваную у быкаўскай прыпавесці качыную чаротку ці вуціны статак, як аўтар называе сваю прыпавесць, і, канешне, разгадваем гэтую гісторыю. Стары вуцяк мусіць заклікаць сваіх, так бы мовіць, суплеменнікаў у палёт, у вырай, ужо блізка маразы, і родны вадаём абавязкова замерзне. Ён гэта ведае, а вось юныя качачкі гэтага яшчэ не спазналі на сваім досведзе, але статак, чаротка сутыкаюцца з непераадольнай спакусаю. У суседнім вадаёме, дзе два падазроныя коміны дымяцца наўпоблізь, ёсць пад вадой труба, з якой цячэ. Хочацца праўдзіва назваць гэтыя масы нечыстотамі, але качкі знаходзяць у гэтым нешта ўежнае, нешта спажыўнае. І набіваюць гэтымі масамі свае валлякі. Гэта стварае адчуванне сытасці, як ты падымеш на крылах гэтае перакормленае цела, як ты будзеш думаць пра небяспекі і нейкія фізічныя выпрабаванні, калі вось яна, тупаватая сытасць, і, здаецца, не будзе гэтаму задавальненню канца. Тут табе і экалагічнае папярэджанне, чысцейшай прырода ад гэтай трубы, ад гэтых масаў не робіцца. Тут, безумоўна, даруйце іронію, і чыстай вады геапалітыка. Краіна суседка і залежнасць
ад яе энергарэсурсаў падсаджанасць на ейную трубу. Наш вуцяк зноў і зноў б'е трывогу, нагадвае сваім пра неабходнасць адлёту, пералёту, але ўсё менш знаходзіць прыхільнікаў. Але законы прыроды неўхільныя, за восенню надыходзіць зіма, а тут яшчэ і трубы прадпрыемства перастаюць дыміць, і пажыўная маса з трубы перастае цячы. Іншыя качкі-суплеменнікі, вярнуўшыся з выраю наступнай весною, знайшлі толькі марныя рэшткі ад загінулай качынай чародкі. Яшчэ адзін абсалютна празрысты, куды ўжо прасцей крык папярэджання, прыпавесць «Кошка і мышка». Мышка, якая на працягу кароткага аповеду заставалася аптымісткай. Таму і аповед, на жаль, атрымаўся кароткім. Але ж кошка, думае нашая легкадумная гераіня, цытую, зусім не страшная, нават прыгожая, і пыска, і вусікі, хаця навошта яна аблізваецца? Што гэта значыць? Крывавы фінал адбываецца ў лопуху наўпоблізь. Там яна разам прыкончыла бедную мышку, апошняй думкай якой было: добра, што яны ўратаваліся ад ката. Мышка да канца заставалася аптымісткай. Праграмны аповед, праграмная прыпавесць называецца, як і ўся кніжка, як увесь зборнік з 20 тэкстаў пахаджання. Племя, мужчыны і жанчыны, старыя разам з дзецьмі, разам з рыштункам, разам з хатнім быдлам імкнуцца з свайго роднага балота ці родных балотаў, дзе робіцца ўжо невыносна, на поўнач. Правадыр, старэйшына, вядзе, арыентуючыся па зорах, на некалькі пядзяў управа ад зоркі Сірыуса, крэсліць маршрут, і дзень за днём племя пераадольвае прастору. Але ж умовы руху робяцца горшымі і горшымі, і аматары панастальгіяваць, згадаць добрым словам роднае балота, такіх аматараў робіцца ўсё больш. А можа і не так кепска там было? Так, паскудная вада, але ўсё адносна не да канца паскудная. Тым больш гэтай вады робіцца ўсё менш і менш. Вось ужо сухі стэп, а вось уже праглядаецца пустэльня, вось ногі пагружаюцца ў пясок, з'яўляюцца барханы, а потым і паветра робіцца ўсё больш студзёнае. Паўднёвае племя не ведае, што гэткім чынам надыходзіць зіма, і ўсё гэта мае перыядычны характар, нічога немінуча небяспечнага ў гэтым, здавалася б, няма. Але хто ж з іхнім досведам дасць гарантыі? Быкаў уключае нас у біблійны кантэкст паміж двума сюжэтамі. З аднаго боку 40-гадовае хаджэнне габрэяў на чале з Майсеем, вяртанне на радзіму. Зразумела, калі вяртанне адбудзецца, якая умова мусіць спраўдзіцца, апошні народжаны ў рабстве мусіць памерці. Але ёсць і іншая біблейная гісторыя, прыпавесць, на якую арыентуецца Быкаў. Калі сляпы вядзе сляпых, ці не усе разам упадуць у яміну.
І вось ужо з'яўляюцца бунты, якія спачатку здушваюцца, караюцца, а потым знаходзіцца верны целаахоўнік, які прыдушвае ўласнага правадыра, робячыся наступным правадыром, і племя рухаецца ў адваротны бок з поўначы на поўдзень, арыентуючыся іншымі прынцыпамі знаходжання дарогі. Ісці туды, куды паказвае вецер, прычым лепей, каб ён дзьмуў табе ў спіну, падштурхоўваючы ў тваім руху. Пагадзіцеся, так рухацца нашмат лягчэй. Але за гэтым правадыром прыходзіць наступны, і племя зноў паварочваецца ў сваім руху на поўнач. Цяпер яно арыентуецца па сонцы. З часам бязмэтная, хоць здавалася б, некалі была вельмі важная мэта, гэтае бязмэтнае хаджэнне ўваходзіць у плоть і кроў племені, у ягоны генетычны код, як піша аўтар пра сваіх пахаджанаў у аднайменнай прыпавесці. З таго часу, цытую, племя і ходзіць з канца ў канец, пайсці іншым шляхам яно не можа, бо не ведае куды, а гэта замацавалася ў геннай памяці пакаленняў. Досвед няўдач ды пакутаў нічога не значыць, бо кожнае пакаленне ўсё пачынае спачатку. Знакаміты рэдактар, адроджанай у 90-е гады ў Вільні нашай Нівы, публіцыст і пісьменнік Сергій Дубавец кажа пра нашага выбітнага літаратара так: «Герояў Быкава ніколі не перапаўняе радасць жыцця, памкненне да творчасці, ці хоць бы да авантуры. Іхны свет складаецца з перашкодаў і страху, так падобнага на дзіцячы. Бо дзіцячы страх самы страшны. Але на выхадзе такой творчасці заўсёды ёсць катарсіс, бо быкаўскія творы, абсалютна песімістычныя ў сваіх фабулах, не пакідаюць у чытача адчуванне безвыходнасці і песімізму. Растлумачыць гэта можна тым, як мы ставімся да вусцішы дзіцяці, са спачуваннем і суцішэннем. Так, у позняга Быкава мараліста, у ягонай трывозе, у ягоным неспакоі ёсць штосьці ад клопату дасведчанага дарослага за бездумных дзяцей, якія выбралі не тую дарогу. Ці дае гэты клопат фінальнае прасвятленне, тым больш супакаення, пакіну пытанне ў паветры. Адна з самых трывожных і балючых быкаўскіх прыпавесцяў «Тры словы нямых». Твор напоўнены палітычным клопатам, антыімперыяльным пафасам, а яшчэ балючай, чарнаватай, неаддзеленай ад гратэску іроніі і самаіроніі. На выспу да народу, які сам сябе лічыць немымі, хоць калісьці даўным-даўно была ў яго забытая мова, прыязджаюць старэйшыя браты, прадстаўнікі племені гаваркіх, якія усталёўваюць сваю уладу. Калі робіцца зусім невыносна, немыя спрабуюць на свой капыл пратэставаць. Адзін за свае пратэсты забіваецца да смерці, але дзесьці паміж жыццём і смерцю яго хапае на праклён, які робіцца магічным. Ён вымаўляе найлепшыя дзеля гэтага словы ў найлепшым парадку. Ён гаворыць: «Каб вы здохлі». З аднаго боку, пагадзіцеся, не паліткарэктна. З іншага боку, як жа знаёмая нам усім у нашай недаўняй і нескончанай палітычнай гісторыі. Хоць ты бяры і складай у абрэвіатуру накшталт
шосу. Словы маюць сваё нечаканае магічнае наступства. Каты паміраюць ад іх уздзеяння. Герой загінуў сам, але нясе ў магілу 4 сваіх крыўдзіцеляў. А далей пачынаецца гратэскава-камічныя рэфлексіі немых, ці ўсё-ткі уже не зусім немых. Яны пачынаюць згадваць пра пракаветную і амаль канчаткова забытую мову. Вось уже згадваюцца словы свабода і воля. Вось уже асабліва моладзь можа звязаць першыя сказы на гэтай мове. Праблема ў тым, што складзеныя ў такі парадак словы прыносяць смерць і таму, хто іх вымаўляе. І пачынаюцца з максімальнай быкаўскай з'едлівасцю паказаныя лінгвістычныя, ці, скажам так, соцыолінгвістычныя даследаванні, як удасканаліць гэтую выпадкова адгаданую ратаўнічую формулу, каб вы здохлі. Межаў быкаўскай іроніі няма. Ягоныя дамарослыя лінгвісты прапаноўваюць наступныя версіі. Можа б, вы надумаліся крыху здохнуць? Або будьце ласкавы калі-небудзь памерць. Пагадзіцеся, так нашмат больш ветліва, нашмат больш паліткарэктна, нашмат больш па-беларуску памяркоўна. Праблема ў тым, што гэтыя словы ўжо не прыносяць смерці акупантам, не губяць, а толькі смешаць ворагаў. Моўны гурток нашых лінгвістаў ператвараецца ў калегіум, а потым у акадэміум. Праўда, гэта ўжо дэмагогі-акупанты клапоцяцца пра мову, не адчуваючы больш пагрозы з ейнага боку. Апошняя паліткарэктна прычасаная версія магічнай вальналюбнай формулы, каб вы здохлі, гучыць ужо: няхай здохне той, хто выступае супраць мовы народу. Пагадзіцеся, не прыкапаешся бунтаўніча. Вось толькі ўжо самі акупанты-дэмагогі выбіраюць, хто канкрэтна ёсць ворагам і мусіць здохнуць. На гэтым усякі супраціў спыняецца і надзея канчаткова гасне. Збяднелы, апанураны, знявераны народ на выспе памалу забыўся пра свайго глуханямога апостала і 3 ягоныя словы. І зноў стаў нямы. Той раз назаўжды. Быкаўскія рэфлексіі на прадмет паўтарэння змрочных сцэнароў гісторыі, нашай здольнасці наступаць на тыя самыя граблі, паўтараць тыя самыя памылкі і не вучыцца на іх, увасабляюцца і аб'ядноўваюцца ў трыптыху байкі жыцця, трыптыху, які мае 3 падобныя назвы: страх, смех і жах. І калі ў першай частцы страх – гэта хутчэй нейкая магічная, прыродная стыхія, схаваная ў адпаведным ганчарным гаршчэчку, якім палохаюць, які увадружаюць наверсе цэлага храма, прысвечанага страху, пачуццю, дзякуючы якому пануюць над цэлай краінай страхалюды і цэлым народам страхалюдамі. Страх, які можна перамагчы, адважыўшыся падняцца на вяршыню, скінуць і разбіць у друзачкі гэтую нееглую пагрозу, якая на паверку, памятаеце, у страха вочы вялікія, выяўляецца зусім не грознай, а нейкім камяком зямлі. Пасля таго, як герой
персонаж по імені, увага, Мірон. Прывітанне беларускаму герою ці цэламу шэрагу герояў, якія падымалі бел-чырвона-белыя сцягі на высокія складана дасяжныя аб'екты на лініі электраперадач, напрыклад. Быкаўскі герой менавіта з такім іменем скідвае з храма і ў друзачкі разбівае гэты страх, вызваляючы народ. Адна з адзнак паняволенасці страхам нездольнасць смяяцца. І вось тут, калі гэта ўсё разбіваецца і ніякіх жахлівых наступстваў няма, страхалюды, перастаючы такімі быць, голасна рагочуць. Прычым найбольш рагочуць тыя, хто раней панявольваў уласны народ. Усе гэтыя генералы, палкоўнікі, падпалкоўнікі і гэтак далей. Вось яны ўжо клянуцца, што і раней наважваліся смяяцца ціхенька на кухні, альбо замкнуўшыся ў прыбіральні, альбо толькі ў сне. І гэта праўда, іранічна каментуе аўтар. Быкаў паказвае, як ківач гісторыі гайдаецца ў супрацьлеглы бок, і краіна ў нас на вачах перарабляецца ў краіну смеху. Вось толькі абсурднасць застаецца той жа, бо з крайнасці сыходзяцца па вектары. Цяпер ужо смех робіцца прадметам дыктатуры і спосабам паняволіць іншых. Прымусовы, казённы, няўхільны, з-пад палкі навязаны смех. Вы сочыце за быкаўскай логікай. Ён нам распавядае нішто іншае, як гісторыю Беларусі канца 90-х гадоў. Савецкая паняволенасць нібыта руйнуецца. Смехавы фон чыста стылістычна нагадвае нам пра кароткую эпоху свабоды, з якой мы не зрабілі ніякіх высноваў, не усвядомілі як каштоўнасць. Свабода тое, за што доўга змагаешся і імгненна губляеш, калі не ўсведамляеш гэтага як каштоўнасць. Таму быкаўская трыада, як бы чыста гегелеўская трыада, тэзіс, антытэзіс, сінтэз мусіць мець трэцяе заканчэнне, у чымсьці падобнае да першай, але на іншым вітку спіралі. Жах. Прычым, калі першы страх быў хутчэй прыроднай стыхіяй, якой палохалі насельніцтва, гэты жах мае дзве нагі, дзве рукі, галаву і аблічча. Падазрона знаёмае нам з вамі аблічча. Жах, які сам сябе абвяшчае уладаром і робіць гэта з такой энергетыкай, з такой электрычнасцю, з такой, палітыкі любяць гэтае слова, харызмаю, што ў навакольных проста няма шансаў не упасці у наступную залежнасць, у чарговую паняволенасць. Пераказваць стылістыку панавання быкаўскага жаху, ягоныя здзекі з мовы, ягонае адмаўленне уласнага народу, які лёгка зміраецца з думкай, што яго самога няма. Гэта толькі спачатку цяжка, а потым можна налаўчыцца, і спрытныя спосабы думаць так знаходзяцца. Жах, які, сутыкнуўшыся з эканамічнымі праблемамі, думае пра шчаслівы шлюб з прынцэсай суседняй краіны, якая, безумоўна, дзяржава-рай, дзе ёсць усё, і мова, і народ, і ідэалогія. А некаторыя, іранізуе аўтар, нават бачылі хлеб, рыхтуецца да гэтага шлюбу. Што выходзіць з такіх рэчаў, не трэба марна тлумачыць, вы усе, як і я,
Памятаем нашу недавнюю гісторыю. Добровольная інтэграцыя азначае першы крок да паняволення, а за першым крокам следуюць іншыя наступныя крокі. Тым болей, калі выяўляецца, што і ніякіх дабротаў у той суседняй дзяржавы няма, а яна ў сваю чаргу вырашае свае праблемы гэтым шлюбам. Падмануты ў сваіх самых смелых, самых нахабных амбіцыях, жах выбухае ад свайго электрычнага, харызматычнага абурэння, знішчаючы і ўсё навокал у сумнае павучэнне нашчадкам і наступнікам. Шчаслівым такі быкаўскі фінал не назавеш. Калі праз стагоддзе той пыл, дым патроху развеяўся, дык людзі з усходу і захаду убачылі гіганцкае правалле ў сярэдзіне кантыненту. Глыбіня правалля была такая, што да дна не дасягаў зрок. Шырыня таксама хавалася за краявідамі. Між берагоў заўжды курэў шызы смярдзючы дым, з якога часам выскокваў бязногі хвастаты цмок. Ён куляўся, крыўляўся і рабіў нейкія знакі цікаўным вандроўнікам, што заўсёды тоўпіліся на краёх правалля, а затым на тыдні і месяцы знікаў у прадойні. І каб не сканчваць такімі безнадзейнымі інтанацыямі без шансу на шчаслівы хэпі-энд, пакажу вам на астачу яшчэ адно сатырычнае, гратэскавае апавяданне Быкава, позняе ягонае апавяданне. Твор з падвойнай назваю «Бутэльчына» альбо «Прэзідэнт на дрэве». Створанае ў кастрычніку 99-го года. Вясковы, неачысаны, калгасна-саўгасны герой Еўхім Памазок разам з сябрукамі прыкладаецца да заборыстай самагонкі, вынікам чаго з'яўляецца яскрава перажытая ім гісторыя. Яўхіма запрашаюць заняць пачэсны пасад, запрашаюць на прэзідэнцтва адной экзатычнай краіны, краіны Памазонія. І тут ён здагадаўся, чаму ў прэзідэнты абралі менавіта яго. Уся справа ў прозвішчы. Ці не паходзяць ягоныя продкі памазкі з тае Памазоніі? Добра ж вядома, што заўсёды і ўсюды цягнуць сваіх людзей. Хоць з калгаса ў раён, ці з раёну ў сталіцу, гэтак і ў іншую краіну. Калі так, дык усё зразумела і, мабыць, законна. Няма пра што турбавацца. З жонкай сталася горш. 2 дні сварыліся. Спярша ягоная Кацярына была катэгарычна супраць, каб ён куды ехаў, а пасля, заплакаўшы, заявіла: «І я з табой». Ехім стаяў на сваім: «Паеду адзін, а як абжывуся, тады паклічу цябе». «Чорта ты паклічаш, там сабе маладзейшую знойдзеш». Ледзьве адчапіўся ад жонкі. Нічога з недаўняй палітычнай гісторыі Беларусі не нагадвае. Быкаўскі фінал апавядання шмат для каго з беларусаў можа быць сімпатычны. Калі мы можам чэрпаць радасць з злацешнага пачування пакаранага выскачкі. Неабазнаны герой трапляе між двух невядомых яму палітычных сілаў, раз за разам памыляецца ў выбары, і вось ён ужо ледзь не расстраляны з кулемёта, ледзь не падарваны падчас банкету, вось ён ратуецца на даху прэзідэнцкага палацу ад тых, хто прагне ягонай крыві і помсты. Не магу утрымацца і не працытаваць. Нешта дужа застрэлялі ў дальнім разбураным канцы палацу. З бананам у руцэ Памазок падаўся туды і хутка сцяміў.
з таго боку лезлі. Пераскокваючы папярэчыны, ён кінуўся ў другі канец даху. Ды і там не было спакою. Там таксама спрабавалі ўскараскацца да яго. Да сцяны падагналі вялізны аўтамабільны кран, адзіны бяспечны бок быў пад дрэвамі, дзе разлягаў парк. Не марудзячы, памазок разбегся, як колісь у маладосці, і скокнуў на бліжні сук. Ён удала ўчапіўся, напружыўся і апынуўся на сухку зверху. Тут была прыемная засень, зводдаль на суках рассеўся з паўтузін малпаў, якія адразу ж усчалі абураны вэрхал. «Ну, чаму злуецеся?» – падумаў памазок. «Самі ўладкаваліся, а мне не даюць». Можна цытаваць абзац за абзацам. Быкаў робіць гэта з'едліва, гратэскава, сакавіта. Зрэшты, навошта зашмат цытаваць? Шмат у каго з нас уваччу паўстаюць карціны жніўня, нядзелі 20-го года, аднаго палітычнага персанажа, які бегае да верталёта і назад з аўтаматам без ражка. Быкаўскі хэпі-энд для галоўнага героя – шчаслівае абуджэнне, бо галюцынагенны эфект ад заборыстай самагонкі скончаны, і нахабная выскачка апынаецца там, адкуль пачаў свае палітычныя манеўры. Ці доўга чакаць шчаслівага абуджэння пасля жахлівага сну цэлай краіне і яе народу Васілій Владзімірович Быкаў не адказвае. Ягоная справа даць змрочны прагноз і, паўтаруся, дакрычацца, намаляваўшы максімальна гратэскавы жахлівы сцэнар. Праз 20 год такія антыутапічныя карціны ўжо не здаюцца чытачам перабольшэння. Думаю, мы з вамі заслугоўваем таго, каб скончыць размову іншымі інтанацыямі, іншымі нотамі. Дамо слова Васілю Быкаву, публіцысту. Васілю Быкаву, аўтару выказванняў, з якіх вынікае, якой каштоўнасцю для яго была беларуская свабода, незалежнасць і канкрэтнае свята Дзень волі, якое мы адзначаем. За некалькі месяцаў да смерці выгнанец, можна сказаць, палітычны эмігрант Васіль Быкаў у Празе напярэдадні 25 сакавіка вітаў прысутных беларусаў, але і чэхаў такімі словамі. 85 гадоў таму у слотны і шэры дзенёк на зачыне вясны беларусы здзейснілі цуд. Не, яны не панішчылі ворагаў, не вызвалілі краіны, не дамагліся свабоды. Але яны запалілі кволую свечку надзеі. Пры яе сціплым святле яны як маглі і змагаліся з бальшавіцкай навалай, з фашыстоўскай акупацыяй, з роспаччу і паняверкай. Мы ўсцешаныя, што гэтая свечачка гарыць і дасюль. Яе зыркі агеньчык дае спадзеў шмат якім пакаленням беларусаў на святло і цяпло, на свой дом і сваю сям'ю. Тое, без чаго ў гэтым драпежным свеце нікому няма і не будзе жыцця. Дык няхай яна гарыць, нашая спадзяванка, якую мы песцім і тулем, ашчаджаем і беражом, як найлепшыя з беларусаў яе бераглі да нас з думкай. А раптам яна ўспыхне сонечным ззяннем, калі надарыцца спрыяльны для таго час. І некалькімі гадамі раней з таго ж аўтара. Знакаміты акт 25 сакавіка 1918 года – самая значная падзея ў нашай гісторыі, у якой засяродзілася ці не ўся сутнасць нашай нацыянальнай ідэі. З мінулага часу добра ўжо відаць, што нават мала важна тое, ці дасягнута заяўленая мэта.
для нас не меней важна, што яна была заяўлена рашуча, па-дзяржаўнаму на ўсю Беларусь і на ўвесь свет. Тыя, што вартыя былі яе пачуць, пачулі. З тае пары стала зразумела, што менавіта гэтая мэта і ёсць ключом да нацыянальнага шчасця і дабрабыту, што асабліва важнае ў наш ліберальны век. Колькі будзе жыць нацыя, столькі будзе памятаць герояў 25 сакавіка. І незалежна ад таго, ці хутка мы даможамся тагачасных мэтаў. А калі і не даможамся нават, дык мець тое на мэце тым болей важна заўсёды. Таму жыве Беларусь, гукаю я сёння разам з тымі, хто пад бела-чырвона-белым сцягам абараняе на беларускай зямлі галоўнае права свабоды і незалежнасць. Вам, дарагія мае землякі, гонар і слава. А мне напрыканцы застаецца толькі чытацкая радасць і гонар. У нас быў, ёсць і будзе Васіль Быкаў. У нас ёсць наша мова, наша культура, наша літаратура і наше свята, дзень волі. З днём волі, сябры, і жыве Беларусь!